Спять и мышки, и стражи, спять машины в гаражі. Добрый вечер. Ой, привітання, сябралка. Я колиханку своїм машинкам спяваю. Ти, коли ласка, тихенько ходи, каб їх не розбудить. Бослик, ты только про свои цацки и думаешь. Лепш бы сяброўца допомог. Говори, що треба. Я з радістю тобі допомогу. Можна і без радости, але треба зробити гэта зараз же. О, мне треба упевнитися, що машинки моцно заснули. Хвилиночку. Баю-бай, баю-бай, вачаняти закривай. Я так и думала, что машинки для тебя важней. Придется все робить самой. Ой, Яночка, спять мої машинки. Говори, що треба робити. Дочакалася нарешті. Бослик, ти не бачив, де великий гарбуз? Ой, почекай. Гарбуз я бачу учора на кухні. Учора ці сьогодні? Учора. Ось і я учора. Бослик, а у покої гарбуза не було? Ні, я не бачив. Ти докладно не бачив? Чи не глядів добре? Не глядів. Чому гарбуз повинен бути у покойчику? Тому що його ніде нема, а він мені вельми потрібний. Яночко, пробач, коли ласка, а чим ми вчора частувалися? Ті не гарбузовим пирогом. Ім. Ой, і як я забилася. Здається, я ще кілька кавалочків зосталося. Було так смачно. Надійка-чародійка нам такі чудовні пироги пече. І де тільки рецепти бере. Так, значить гарбуз став пирогом. І вельми смачно. А мне что робить? Кто допоможе? Яночка, так не звикла бачити, що ти плачеш. Ой, звичайно, лужину сльоз роблю я, а всі мене заспокоюють, а тут наоборот. Зараз я не ложину, а море сльоз наплачу. Ой, сябровку, успокойся, не треба сльоз. Говори, чим тобі можна допомогти? Коли у тебе нема гарбуза, нічим. Ой, ні, гарбуза нема, у мене тільки машинки, і ти спять. Ой, гэта мне не допоможе. Ти у чим справа? У тим, що я хотіла стати попелушкой. Як пригожа, хочеш відправитися на баль? Я ще як? Попелушка у казці відправилася на баль в кареті з гарбуза. А у тебе гарбуза нема. Няма. Значить не быть мне попелушкой. Слухай, Яночка, а хочеш, я дам тобі машинку, і ти на ній відправишся на баль. Машинку? Ти можеш вибрати любую, яка сподобається. Ні, що гэта за попелушка буде, яка приїде на баль не у кареті? А я так хотів допомогти. Ніхто мені не допоможе. І моя мера відправиться у кареті на казочний баль. Розсипалася. Почекай, нічого не розсипалося. Не буває безвиходних ситуацій. Ти сама так говорила. Гарбуза нема і вийстя нема. Ось так. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привитание, Яна и Буслик. Добрий вечір, Маша. Привітання. Ой, а что за сумму покойчику? Где ваш настрой? Настрою нема і не будь. Ой, не пужайте меня, коли ласка. Маша, а у тебе гарбуза нема? Не, а на что ён вам? Я захотела бути попелушкой і відправитися на баль у кареті з гарбуза. А гарбуза нема. Маша, что робить? Почекать до завтра. Зранку сходим и купим гарбуз. Тільки, Яна, одна ти його навіть з місця не скронеш.
Трэба ўдваіх ісці. Ці лепш яшчэ каго дапамагати ўзяць? А я не хочу чакаць. Я хотела сёння стаць сапраўднай прынцэсай і адправіцца ў чароўнай карэце на баль. У папялушкі і праўда была вельмі прыгожая карэта. Толькі памятаеш, што з ёй здарылася потым? Яна зноў ператварылася ў гарбуз. А яшчэ і коні-мышы пабеглі ў розныя бакі. А ты ж так мышак баішся. О, вельмі баюся. Але папялушка была такая прыгожая. Яначка, а навошта табе быць як папялушка? Будь як Яна, сама сабой. Маша, ты так лічыш? Я ўпэўнена, гэта будзе найлепшы варыянт. Яна, а можа табе падыдзе якая-небудзь іншая гародніна для карэты? Цыбуля, кабачок, ці агурок? Ну, карэта з цыбулі? Хутчэй за ўсё мне не спадабаецца. Ой, з усяго гэтага лепш зрабіць вітамінны салат. А на баль можна і пешшу прыйсці. Галоўнае ж настрой. Пешу? А я буду сапраўднай прынцэсай? Ты будзеш сама сабой. На баль жа прыходзіць, каб танцаваць, а не карэтамі хваліцца. Лепш давай успомнім які-небудзь танец. Вальс, вальс! Цудоўна. Давайте узгадаем крокі вальсу. І 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. А давайте разом отправимся на баль. З задавальненнем. Фу, тады, дзяўчынкі, трошкі павучыце мяне танцаваць, каб я ўпэўнена кружыўся ў вальсе. Дамовіліся. Толькі дзеткі мультфільм чакаюць. Самы час яго ўключыць. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Малайцы, да балю мы гатовы. Заўтра можна і адпраўляцца. А зараз давайте адпачываць і сіл набірацца. Абавязкова пачысцім зубкі, Памыем тварыкі. А потым адразу ў ложачкі. казачных усім сноў. Дабраныч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.